Еўрарадыё.FM. Прывітанне ўсім слухачам і гледачам Еўрарадыё. Мы ў жывым эфіры. Як заўжды, можна глядзець нашу трансляцыю са студыі ў Фейсбуку, ВКонтакце, в Аднакласніках, а таксама праз наш канал на YouTube. Ну і, натуральна, слухаць у эфіры Еўрарадыё. Гэта незвычайны эфір ад Талаковы. Праз невялічкі такі перапынак мы сустракаемся. З вами госць нашай студыі, кіраўнік арт-сядзібы Алесь Снег. Прывітанне, Алесь. Прывітанне. Перакладалі навіну на рускую мову, зараз перакладаю Google Translate як арт-усадьба і арт-офіс. Што табе больш падабаецца? Нічога нам з гэтага не падабаецца. Мы прынцыпова называюць нас арт-сядзіба і часам смеемся, калі нас перакладаюць як арт-усадьба. Такое бывае, але мы з гэтага смеемся. Мы вырашылі ўсё ж такі пакінуць арт-сядзібу. Я думаю, што гэта слушна. А нагода для нашай размовы заключаецца ў тым, што арт-сядзіба пачала краудфандынгавую кампанію на сайце Талака. Збіраць хлопцы, дарэчы, хлопцы, я вось паўсюль ізноў жа ў анонсе гендерна некарэктна напісаў хлопцы. У вас ёсць дзяўчаты? Не толькі хлопцы, у нас і дзяўчаты ёсць. Збіраць хлопцы і дзяўчаты Так. збіраюцца па 1500 рублёў за месяц. Алесь, першае пытанне, наколькі для вас крытычна, каб гэтая краудфандынгавая кампанія была паспяховай? Гэта сапраўды важна і ў нейкай ступені крытычна, таму што мы знаходзімся ў такой сітуацыі, калі новая каманда арт-сядзібы працуе стала, то бок мы прыходзім раніцай, сыходзім вечары, працуем над рознымі праектамі, а на іх у нас грошыкаў няма і не існуе, таму мы просім... На іх ты маеш на на розныя ўвазе? праекты, у тым ліку і на іх, на маіх калег, які працуюць афіцыйна, працуюць ад раніцы да вечара, то бок ім таксама на жыццё трэба, то бок на праекты і на нас саміх. Вядома, мы на гэта і просім грошы ў людзей, у розных кампаніяў, спадзяемся, што нас падтрымаюць, хоць у нейкай ступені, бо гэта будзе ад колькасці грошаў, гэта ўплываць будзе на нашыя ідэі, нашы праекты, нашу актыўнасць. То бок арт-сядзіба ператвараецца з валанцёрскай арганізацыі. Я ўпэўнены, што пэўны перыяд гісторыі, 7 гадоў, гэта шмат, і пэўны перыяд, асабліва спачатку, это была валанцёрская арганізацыя. Яна ператвараецца ў такую хаця б часткова, але прафесійную. Так, яна была валанцёрская, у нейкай ступені, калі у нас з'явілася там, з нас выйшла крама Сімбальбай, то і нас таксама была падтрымка нейкая. Калі мы крыху ў добрым сэнсе падзяліліся, то яе як такавой няма, то мы вымушаныя і шукаць і з гэтай прычыны таксама сродкі. І людзі, якія працуюць, яны афіцыйна працуюць, яны працуюць па-сапраўднаму, то бок прыходзіць і маюць свае абавязкі. Задам падспуднае пытанне Так. табе. 1500 рублёў за месяц, гэта ўсё ж такі не шмат, ну, асабліва, калі казаць пра некалькіх супрацоўнікаў. То бок заробкі ўсё ж такі будуць, ну, даволі сімвалічныя. Гэта не шмат, гэта, я б сказаў, мы вырашылі паспрабаваць пакуль з такой сумы, як яна пойдзе. Мы не такія вопытныя ў Талака, у краудфандынгах, таму мы вырашылі такую суму, якая бы апраўдавала падаткі, якая бы апраўдавала нейкія заробкі, якая бы апраўдавала нават крыху арэнды нашага памяшкання, у якім мы працуем. Вядома, мы ладзім яшчэ і нейкія платныя імпрэзы. Я не скажу, што там просто горы грошай, але гэта таксама ідзе і на заробкі, і на нейкі праект, але у тым ліку мы робім вельмі шмат бясплатных івентаў, вельмі шмат, і больш, чым платных, таму мы просім падтрымкі. Ну так, не магу сказаць, што Алесь Снег выглядае як чалавек, які купаецца ў грошах. Вось. Але апетыты арт-сядзібы, як мы даведаліся, з'яўляюцца, растуць падчас краудфандынгу, да? То бок, калі першы краудфандынг тэставы, да, атрымаецца удалым, магчыма, вы будзеце збіраць, ну, планаваць збіраць больш. Конечно, абсолютно. Ты сказаў, што это першы досвед на Талаце, што вы не шмат досведу маеце ў краудфандынгах. Мне здавалася, што вы ўвесь час нешта збіраеце на свой проект. Я не ведаю, я, можа, памыляюся. У нас быў вопыт, там мы збіралі на кнігу, такія дробныя. Мы, вядома, збіралі вялікую кампанію на БНР-100, але гэта не тычыцца нашай канкрэтнай дзейнасці, вось розных праектаў. Гэта былі дробныя такія. Іх было не так шмат такіх праектаў, але вось такая ідэя, як збіраць на дзейнасць, і з гэтай дзейнасці мы людзям будзем казаць, вось мы ладзім такія сустрэчы, калі вы хочаце, каб яны часцей адбываліся, падтрымайце
падтрымаеце нас. Не запускаем розныя дзесяткі, двадцаткі краундфандынгаў, а ладзім адзін асноўны, але людзям кажам, хочаце бясплатны канцэрт, то есть мы недавно рабілі свято роднай мовы з акутамі, з юзарі, то бок это музыкі, аренда і гук, это все каштуе грошаў, і ганарары, это вельмі важна. І мы кажам людзям, калі вы хочаце, каб далей мы такое ладзілі бясплатна, то мы просім ад вас нейкую суму грошай. А ты сказаў, што раней вас падтрымлівала крама Сімвальбай. Спачатку, я думаю, арт-сядзіба падтрымлівала краму, пакуль крама не раскруцілася ў самастойны праект, пасля у адваротным накірунку. А што зараз адбываецца? Чаму Сімвальбай вас больш не падтрымлівае ці падтрымлівае менш? Тут сэнс не ў разыходжанні як такавым, проста мы... Вы можете разысціся з Паўлам Белавусам. Калі Сімвальбай нараджаўся, так атрымалася, што каманда працавала і адначасова над Сімвальбаем і над арт-сядзібай. То бок это была адна і тая ж каманда, адны і ты ж людзі. Але калі паўстала пытанне, што трэба развіваць краму і так далей, многія праекты арт-сядзібы адыходзілі на задні планы. Нават калі мы заходзіліся ў офісе, і калі вы там паставіць камеру і адсачыць, як клуначкі, як скрыначкі раслі, то бок нам усё менш і менш месца заставалася, крама развівалася, і ў тым ліку арт-сядзіба так паглыналася ў гэта, і менш увагі надавалася, менш часу, это лагічна. Таму мы прынялі такое ідэалагічнае рашэнне падзяліць арт-сядзібу і Сімвальбай на дзве часткі. Яны бізнес, арт-сядзіба гэта культурніцкія івэнты. Мы пераехалі ў адно памяшканне, але ўсё адно ў галавах людзей было, што гэта адно, што мы прадаем вышымайкі. І калі мы нават знаходзіліся ў суседніх памяшканнях на Машэрава, людзі заходзілі да нас проста дзесяткамі ў дзень і пыталіся, дзе купіць майку, дзе купіць кубачак. На жаль, мы не прадавалі гэта, і нават гэта быў адзін з ідэалагічных выхадаў з гэтай сітуацыі, яшчэ больш ад'ехаць ад Сімвальбай, каб патлумачыць людзям, што мы розныя, мы не бізнес, абсалютна. Так, мы сябры, мы калегі, мы шмат ладзім разам, але таксама мы ладзім шмат і асобна. І ў нас свае ідэі, свае праекты ёсць. Я б на вашым месцы, не ведаю, як вы не скарысталіся такой магчымасцю, пачаў бы падбарыжваць з-пад палы вышымайкамі, кубачкамі і ўсім астатнім. Ну, а што, калі ўжо людзі самі ідуць. Вось. Так, ну, яшчэ адно абавязковае пытанне, іх, у прынцыпе, яшчэ шмат, але калі раптам, ну, будзем песімістамі, краўдфандынг не атрымаецца і, ну, там вы не збярэце той сумы, на якую спадзяецеся. Што будзе? Арт-сядзіба ж не закрыецца? Ну, у нас быў такі час, калі арт-сядзіба працавала ў такім фармаце, што кожны з нас знайшоў нейкую працу. У той час Паша ў журналістцы працаваў, я працаваў у ЖЭСе. Арт-сядзіба будзе тады ў такім плане існаваць, але будзе менш карысці, калі шчыра, бо у той час тады таксама офіс адкрываўся тады, калі нейкая імпрэза праходзіла, часу не хапала, бывало такое, што я еду на імпрэзу ў ЖЭС, а мне звоняць, вяртайся назад, і, ну, то бок, усё вельмі дуже складана. То бок, калі б, як правильно сказалі, прафесійна працаваць, то, канешне, на гэта трэба грошы, каб мы заставаліся працаваць. Увогуле, мне здаецца, што кожны праект перажывае этап валанцёрства, людзі проста стамляюцца, ну і шукаюць нейкую апору. Вы трымаліся 7 гадоў, я так разумею. Ну, няхай сабе з падтрымкай ад Сімвальбая, але тым не менш. Гэта беспрэцэдэнтна доўга. Што вас падпітвала? Гэта роднае слова. Насамрэч падпітвала, калі Павел Белавус быў кіраўніком, шмат ідэяў. Проста былі... Арт-сядзіба перажывала шмат і праблемаў, нейкіх перазагрузак. Тому былі прасторай, пляцоўкай, бо калі адчыніліся, тады такіх пляцовак насамрэч не было. І мы былі адкрытыя для ўсіх. Цяпер на дадзены момант такіх пляцовак вельмі шмат, і мы заўжды неяк перазагружаемся. І гэта таксама дае нам моцы працаваць далей. Ну і дае моцы гэта новая аўдыторыя, калі мы бачым на нашых канцэртах, імпрэзах новых людзей, маладых, школьнікаў, студэнтаў, гэта таксама зараджае. Ну, скажаш, тоже шмат. Мне здаецца, што такіх пляцовак яшчэ, ну, недастаткова, прынамсі. Ну, больш, чым раней, это дакладна, і ёсць... Ну, яны хаця б пачалі з'яўляцца. Але чалавеку можна цяпер выбраць. Раней выбару як такавога не было, вось у гэтым плане.
Сябры, Алесь Снег, кіраўнік арт-сядзібы. У нашым эфіры мы размаўляем пра краўдфандынгавую кампанію на сайце talaka.org. Вы можаце задаваць пытанні ў каментарах. Пакуль што у каментарах людзі адзначаюцца толькі хэштэгам «Няхай жыве арт-сядзіба». Два такіх хэштэгі я ўжо бачу ў каментарах на Еўрарадыё. Давайте паговорым, Алесь, пра саму краўдфандынгавую кампанію. Як і кожная кампанія, у вас яна прадугледжвае падарункі. Гэта падарункі ад 5 да 100 рублёў за месяц. Чаму вы вырашылі рабіць менавіта такія падарункі па меры ахвяраванняў, і вось па меры ахвяраванняў, і чаму менавіта такія падарункі вызначалі за іх? Калі казаць пра памеры, то мы пачалі ад 5 рублёў, бо мы лічым, гэта такая добрая кава ў Менску, і калі чалавек не пап'е адзін раз у месяц каву, то насамрэч гэта вялікая дапамога нам. Мы так кажам, адна кава гэта вялікая падтрымка арт-сядзібе, можна проста замяніць гэта. Што датычыцца таго, што мы прапануем за дапамогу, вядома, калі шчыра для ўсіх мы прапануем колькасць імпрэзаў, вялікую колькасць класных івентаў культурніцкіх. Але калі людзі нам пералічаюць грошы, мы і даем нейкія квіточкі на крутыя канцэрты, паштоўкі, нейкую промо-прадукцыю па меры таго, як яна будзе з'яўляцца. То бок, у пэўны момант, калі ў нас будуць грошы, мы і можам змяніць гэтыя лоты і іх абнавіць, каб яны палепшаліся, каб зацікавіць людзей. Пакуль гэта толькі вось аснова, мы можам даць свае івенты людзям. Я заўважыў, што ўсё ж такі галоўны максімальны памер магчымага ахвяравання гэта 100 рублёў. Але часцей, вось з майго досведу, людзі ставяць максімальны памер ахвяравання у суму месячнага гэтага збору грошай. То бок, напрыклад, паставіць проста лот 1500 рублёў, калі які-небудзь бізнэсовец, чаму не захоча падтрымаць арт-сядзібу, а для яго 5 рублёў і нават 50 рублёў гэта не грошы. Ён проста можа забяспечыць месяц вашага існавання. Але вы не даеце ему такой магчымасці, прынамсі праз талаку. Я думаю, калі шчыра класная ідэя, мы гэта можам выправіць і ў бліжэйшы час даць такую магчымасць. Думаю, што гэта не складана. Як яшчэ можна абысціся з гэтай краўдфандынгавай кампаніяй? Спасылку, на якую вы можаце лёгка знайсці на сайце Еўрарадыё, а яшчэ легчэй на сайце talaka.org. Мы паговорым праз кароткую паўзу. Зараз песня, выпуск навінаў. Заставайцеся на Еўрарадыё, не пераключайцеся. Ніхто вас не розрадить, ніхто не обігріє. Від вашої присутності всі завжди насторожі. Тому що ви інакші, тому що ви не схожі. Коли ви по вулиці просто йдете, нічого не ламаєте, нікуди не плюєте. Все одно людська привітність не на вашому боці. Тому чекайте халепи на кожному кроці. Статечні дядьки, що напхані смальцем, над вами сміються і тикають пальцем. А їхні дружини товсті гіпопотами закидають вас недобрими словами. Божі кульбабки, старенькі бабусі, від вашого вигляду, як завжди, не в дусі. Прибиті та розлючені життєвими помилками, тому вони вас просто називають похичками. Ще такі неприємні моменти. Людина у формі перевіряє документи, виверне кишені, пориється у торбі, а іноді ще вріже по нирках, не по морді. Та найбільше проблем із тими лобуряками, в яких нема різниці між пиками та сраками. Так що я розумію, проблем у вас багато, але я прийшов до вас, щоб влаштувати вам свято. Танцюйте, покидьки, це ваше свято! Танцюйте, покидьки, це ваше свято! Танцюйте, покидьки, це ваше свято! Танцюйте! Танцюйте! Танцюйте, покидьки, це ваше свято! Танцюйте, покидьки, це ваше свято! Танцюйте, покидьки, це ваше свято! Танцюйте! Танцюйте!
великій хаті чи в малесенькій квартирці. Музику б зробили максимально гучно. Всім би стало весело, всім би стало зручно. Я також міг би разом з вами гарно забавлятися. Я міг би пострибати, я міг би поштовхатися, я міг би влаштувати вам справжній цирк. Еўрарадыё. Час ведаць, што адбываецца. Вітаю, каротка пра асноўныя падзеі. Александр Лукашенко заклікаў адказваць распаўсюднікам фэйкаў іх жа ўласнай зброяй. 12 сакавіка Савет бяспекі Беларусі абмеркаваў новую канцэпцыю інфармацыйнай бяспекі. Выступіўшы на гэтым пасяджэнні, Лукашенко і заклікаў: тое, чаго нам страшна не хапае, гэта пашырэнне сферы ўплыву адчынных сродкаў масавай інфармацыі. Трэба навучыцца адказваць распаўсюднікам фэйкаў іх жа зброяй, і мы гэта ўмеем, заявіў Лукашенко. Чыноўніка Мінгарвыканкама асудзілі на 14 гадоў зняволення. Гэта Сергей Барысевіч. Ён былы начальнік галоўнага ўпраўлення спажывецкага рынку Мінгарвыканкама. Барысевіча звінавацілі ў патрабаванні хабараў са школьных сталовак Мінска. Перад судом сталі яшчэ 12 чалавек, апрача самога Сергея Барысевіча. Прокурор папрасіў для яго 14 гадоў калонію змоцненага рэжыма з канфіскацыяй. Такі суд і зрабіў. У рэчыцы затрымалі 5 падлеткаў, закладчыкаў наркотыка альфа-ПВП. Гэта каля 1000 дозаў. У рэчыцкую міліцыю спачатку пазваніў грамадзянін, які паведаміў, што па вуліцы ходзяць невядомыя хлопцы і капаюць каля кустоў і дрэваў. Міліцыянты прыехалі на выклік, заўважылі маладзёна, той пачаў уцякаць, скінуўшы закладкі ў каналізацыйную трубу. Міліцыянты затрымалі хлопца, знайшлі 16 пакункаў і выявілі, што дзейнічала цэлая група 5 хлопцаў ва ўзросце 17-18 гадоў. Затрымалі. Знайшлі больш за 100 закладак з псіхатропамі. Крышачку пра надвор'е ў нашай краіне. Сёння ўначы да 7 градусаў марозу, заўтра ў дзень да 7 градусаў цяпла. Без ападкаў пераважна. Еўрарадыё.фм. Вяртаемся ў студыю Еўрарадыё. Гэта незвычайны эфір, а талаковая праграма, прысвечаная краўдфандынгам, якія вядуць беларусы, каб змяніць жыццё вакол сябе. Наш госць, кіраўнік арт-сядзібы Алесь Снег. Яшчэ раз прывітанне, Алесь. Прывітанне. Арт-сядзіба распачала краўдфандынг, адзін з першых у сваёй 7гадовай гісторыі і першы, які гэтая арганізацыя ладзіць дзеля падтрымкі менавіта сваёй дзейнасці. Як мы даведаліся, раней былі кампаніі па збору сродкаў на які-небудзь праект, кніжку ці гэтак далей. Зараз ад нас з вамі залежыць, як арт-сядзіба будзе працаваць увогуле, ці будзе у хлопцаў магчымасць на поўны працоўны дзень у офісе на карысць беларускай культуры. Ведаеш, Алесь, што вось мяне ў вашым апісанні краўдфандынгавага праекта бянтэжыць? Няма ніякіх канкрэтных праектаў, якія вы, напрыклад, зробіце дзякуючы гэтым сродкам. Да, вось вы пішаце: мы ладзім якасныя яскравыя праекты, калі вы падтрымліваеце арт-сядзібу. Але што гэта за праекты? Да, гучыць вельмі абстрактна. Да, але мы тут ставілі такую мэту, што за 7 год мы ўжо пашумелі ў гэтай краіне, і першая наша мэта аўдыторыя — гэта людзі, якія ўжо і так пра нас ведаюць, так ужо ходзяць нашы канцэрты, імпрэзы, івенты і гэтак далей. То бок людзі, якія прыйшлі адзін раз, мы ім сказалі, што вось вы бачыце, як мы зрабілі, вы можете нас падтрымаць. Але калі у нас будзе нейкая ідэя, але у нас ёсць, мы абмяркоўваем на сваіх планёрках, і мы яе запускаем, мы не будзем яе адмыслова пісаць у гэтую талаку, будзем пісаць ў сваіх сацыяльных сетках і далучаць туды спасылку. Напрыклад, у бліжэйшы час мы ладзім кожную сераду сустрэчы, якія называюцца беларускамоўныя. Туды прыходзяць людзі, якія распавядаюць, як прайсці да беларускай мовы, як яны прыйшлі, і па выніку мы яшчэ напішам створым кнігу «Дапаможнік, як чалавеку прайсці да беларускай мовы». І людзям мы гэта будзем тлумачыць, што вось мы такі праект запускаем, але адмысловую талаку мы пад гэта не будзем. Проста вось ёсць асноўнае. То бок гэты праект, як і іншыя, яны былі, ёсць, будуць з'яўляцца новыя праекты, яны не будуць фігураваць у краўдфандынгу на талацэ, але людзі, якія ахвяруюць грошы,
Ну, блін, яны ж мусяць неяк здагадвацца ўсё ж такі. Там, здаецца, ёсць на талацы такі пункт навіны нейкі, мы туды будзем вкладаць. Так, ёсць важны пункт, які называецца пульс. Да? Пульс, так, проекта, конечно, мы будем обновлять і у вас информацию. ён пакуль што пусты. Конечно. Мы зараз просто робім планёркі і плануем нешта зрабіць новага, таму будзем абавязкова абнаўляць. Які дзень, ці ты памятаеш, які дзень вось ідзе гэтая кампанія? 10 тыдзень, я думаю. Недзе тыдзень. Недзе за тыдзень сабрана 175 рублёў, гэта 11% ад сумы. Мне здаецца, што не вельмі пакуль. То бок гэтая вось аўдыторыя, ядро, пра якое ты кажаш, яно пакуль што ўсё ж такі не падключылася, не заўважыла гэту кампанію. Ну і мы моцна не працавалі над тым, каб страляць менавіта ў людзей, каб мы ведаем, што ёсць людзі, якія могуць нас падтрымаць. Не трэба страляць у людзей. Ну, у добрым сэнсе мы на іх накіруем сваю інфармацыю, але пакуль людзі, якія кладуць грошы на нашу падтрымку, мы сочым гэта, і людзі часта не ходзяць на нашы івэнты, або нейкія новыя, або мы іх не заўважаем, і гэта таксама прыемна. Гэта прыемна яшчэ тое, што калі мы будзем у добрым сэнсе страляць у нашу аўдыторыю, значыць, яна яшчэ далучыцца. То бок тыя, хто ахвяраваў ужо зараз, гэта не ваша такая... Ёсць колькасць людзей, якія не наша аўдыторыя, у сэнсе, што мы іх не бачылі. Яны прыйшлі, не ведаю, або проста падтрымалі, або некаторы могуць знаходзіцца ў іншым горадзе, ні разу не быўшы ў Менску, вось падтрымаць, ведаючы пра нас. Бо ёсць людзі, мы шмат за кім сочым праз нашы сацыяльныя сеткі, і калі яны пакладуць грошы, мы побачым гэта, хаця і такія ёсць таксама. Метафора пра страляць у людзей, яна, конечно, цікавая. Я раптам згадаў, што Алесь калісьці быў паэтам. Алесь, як вот арт-сядзіба і паэтычная актыўнасць, яны ўвогуле рыфмуюцца неяк паміж сабой. Ці калі пачалася арт-сядзіба, грамадская дзейнасць з гэтай паэтычнай актыўнасцю давялося падвязаць. Ну, актыўнасць спадае, вядома, бо часу не маю, але жаданне вялікае ёсць пісаць, і калі я стараюся ад усіх... Ну, скажы што-небудзь па-паэтычнаму. Па-паэтычнаму, да. Ну, ладно. Караткевіч, так? Насамрэч часу не вельмі хапае, таму больш увагі надаецца працы, на жаль. Сябры, дарэчы, тое, пра што я забыўся вам сказаць, тое, што не мае ніякага дачынення да нашай размовы зараз з Алесем Снегам. Пару разоў ужо наш рэжысёр трансляцыі Олег Петрович выхопліваў з-пад стала мае новыя тапкі. І гэта наш адказ тэлеграм-каналу «Якая краіна, такія і селебрыціс». Новыя тапкі спецыяльныя, эфірныя. Зараз я буду весці эфіры толькі ў іх, рэагуем як можам. 2-хвілінка рэкламы скончылася. Алесь, што яшчэ важнага я не запытаўся пра гэтую краўдфандынгавую кампанію, якую вы вядзеце? Важнае тое, што наша аўдыторыя гэта не толькі тыя людзі, я зараз скажу пра тое, хто нас можа падтрымаць, нават не тыя толькі людзі, якія ходзяць на нашы івэнты, а яшчэ і само культурніцкае грамадства, культурніцкі слой Беларусі, бо мы шмат робім для беларускай музыкі, мы прэзентуем песні, і у нас няма такой палітыкі, калі песня была прэзентавана на адным сайце, мы пра яе не скажам. Калі яна па-беларуску, калі яна класна, яе трэба данесці да аўдыторыі, мы зробім усё магчымае, каб дапамагчы беларускім маладым музыкам. Таксама дапамагаем і дарослым музыкам, ужо легендам. Вось як ты лічыш, ці даспела беларускае грамадства, беларускі бізнес да таго, каб падтрымліваць культуру вось так наўпрост, пералічаючы на яе свае грошы? Ну, зразумела, што нейкі час таму рэальна мейнстрымам, ну, такім нават мазду стала хадзіць на беларускія імпрэзы. Мы бачым, як беларускія гурты адзін за адным збіраюць Prime Hall, напрыклад, вялікую вельмі канцэртную пляцоўку. Яны зрабіліся папулярнымі. Але вось ці даспелі мы да таго, каб падтрымліваць культуру? Мне асабіста сумная такая думка, але здаецца, што ўсё ж такі ў людзей яна пакуль што, ну, на такім перад апошнім, калі не апошнім месцы, у тым ліку і ў бізнесе. А калі Александр Лукашенко дазваляе падчас большого разговору ўвогуле як бы адфутболіваць усе размовы пра беларусізацыю, там, да, пра святкаванне Дня волі, пра беларускамоўныя універсітэты, увогуле робіцца сумна. Ну, ситуация, насамрэч, сумная, я думаю, да, у
людзі на культуру ў апошнюю чаргу ставяць, і гэта таксама адыгрывае ролю, але калі мы будзем якасна працаваць і сваю аўдыторыю збіраць каля сябе, яна будзе вялікая, то наступным крокам мы пастараемся зрабіць так, каб гэта аўдыторыя падтрымала нас, бо мы падтрымліваем беларускую культуру, мы адказваем моладзі і людзям, чым заняцца ім, прыйсці на нашу імпрэзу, івэнт, і за гэта хацелі бы атрымаць нейкае дзяку, каб далей існаваць і далей гэта ўсё рабіць. Ну, тут такое коло. Так. Вы падтрымліваеце арт-сядзібу, арт-сядзіба падтрымлівае беларускую культуру, беларуская культура, яна для вас, а вы падтрымліваеце арт-сядзібу. Абсалютна, менавіта так. Цудоўна, мне здаецца, што больш у мяне пытанняў няма, абсалютна дакладна і зразумела, на што пойдуць гэтыя грошы, якія арт-сядзіба збірае на краўдфандынгавай платформе, на краўд-платформе talaka.org. Паўтаруся, вельмі лёгка можна знайсці гэтую кампанію. Я сёння знайшоў літаральна за хвіліну на Талаце. Можна знайсці спасылкі на яе на сайце Еўрарадыё. Можна перайсці праз нашы сацыяльныя сеткі, дзе мы зараз завяршаем гэтую трансляцыю. Дзякуй, Алесь, што прыйшоў. Рады быў з табой пабачыцца. Я не ведаю, ці будзем анансаваць мы... Можа, няхай будзе сюрпрыз. Не, сюрпрыз. Няхай будзе сюрпрыз. Да, у нас ёсць таксама з арт-сядзібай адзін невялічкі праект, але гэта раптам нічого не атрымаецца. Вось. Дзякуй яшчэ раз да пабачэння. Да пабачэння ўсім слухачам Еўрарадыё. Пачуемся.